Кася, колькі можна, адчапіся. А я кажу, адкрый. Сам жа мне потым дзякуй скажаш. Прывітанне, сябры. О, усім салют! А вы тут у больницу гуляете? Ты, Кася, доктор? Я стоматолог. Ведаеш, хто такі стоматолог? Вядома, той, хто зубки лечыць. Правильно. І ў нашым добраранку сёння профілактика карыесу. Што? А тое, што карыес наступае. Я по тэлевізору бачыла. А ўсё чаму? Чаму? Таму, што мы зашмат салодкага ядзім. Цэлыя горы. А цукеркі, газіроўка, чыпсы розныя. Вельмі шкодныя не толькі для страўніка, але і для нашых зубікаў. А ты ж сама ўсё гэта любіш. Гэта я раней любіла, а з сённяшняга дня не буду і вам не дазволю. Во як! Але спачатку мне неабходна агледзець вашы зубкі, каб высветліць памер шкоды, які нарабіў карыес. А потым буду вас лячыць. Лесік, адкрый рот. Каму кажу, адкрый рот? І так цэлую раніцу. І не прасі. Тады, Маргоша, я ў цябе зубкі пагляжу. Давай. Мне нешта не хочацца. І навогул, Кася, ліцэнзія ў цябе ёсць? Якая яшчэ ліцэнзія? Я нават слова такога не ведаю. Ліцэнзія – гэта дакумент, які дае магчымасць займацца якой-небудзь справай. Вось ты хочаш нашы зубкі лячыць, а ведаеш як? Ведаю! Я па тэлевізары бачыла. Тэлевізара, Кася, недастаткова. А чаго дастаткова? Вось вырасцеш ты, скончыш школу, потым медыцынскі інстытут, атрымаеш ліцэнзію, і тады лячы сабе зубкі іншых на здароўе. А пакуль, прабач, мы з Лесікам лячыцца будзем толькі ў сапраўдных стаматолагаў. Ну вось! Увесь настрой не сапсавалі. А я ведаю, што можа табе настрою зняць. І я ведаю. Твой любімы мульцік. Пра рыбку нельга. Менавіта так. Давайце глядзець. Давайте. А вось цікава, у каго больш за ўсё зубоў на свеце? Пэўна, у акулы. Лесік, зможаш знайсці адказ у камп'ютары? Вядома, змагу. Але я і сам пра зубасцікаў шмат чаго ведаю. Ну дык адкажы нам тады. Акула ж на свеце самая зубастая, так? А вось і не так. Белая акула стаіць толькі на другім месцы сярод зубастыкаў. А на першым хто? На першым месцы вінаградны слімак. Ой, не выдумляй. Ён же такі маленькі. Зато ў яго 20 000 зубоў. Колькі? 20 000! А у акулы тады іх колькі? Усяго толькі 3000. Неверагодна. Як яны ў роце ўсе змяшчаюцца? У некалькі радоў. Дарэчы, у пашчы акулы вельмі проста могуць умясціцца ажно 8 чалавек. Ну і ну, акула нам не сяброўка. Гэта ж колькі зубной пасты, што так ёй трэба? І калі нашы зубкі рэкамендуюць чысціць 3 хвіліны, дык акуле на гэта трэба скарыстаць 2 дні! А на трэцім месцы ведаеце, хто з зубастыкаў стаіць? Хто? Звычайная п'яўка і медведзяня мураўед. Ого, ніколі б не падумала. А вось цікава, як на самой справе дзікія жывёлы зубкі чысцяць. Зараз пачытаем. Во, слухайце. Дзікія жывёлы таксама рэгулярна прытрымліваюцца правілаў гігіены. Нехта для чысткі зубоў выкарыстоўвае галінкі дрэў. Некаторыя звяры жуюць карані. Іншым зубной шчоткай служаць розныя косткі і храсткі. А некаторыя жывёлы маюць добрых сяброў-памочнікаў. Правільна гаворыш, Маргоша. Так маленькая птушка егіпецкі бегунок чысціць зубкі кракадзілу. Ого, якая смелая! І не баіцца, што ён яе незнарок праглыне. А вось гіпапатаму ў вадзе клапаціцца пра зубы дапамагаюць рыбкі. Якія малайцы! Але трэба думаць не толькі пра зубкі, а і наогул пра сваё здароўе. Залатыя словы, Кася. А ў гэтым нам дапамагае... Педыятр, я ведаю! Так, а яшчэ?
Ты сам, калі кожную раніцу робіш зарядку. Правильно, Маргоша, чым мы зараз і зоймемся з героямі аднаго цудоўнага мульціка. Сели, встали, сели, устали. Молодцы, маршируем на месте. Раз, два, три, четыре. На месте стой. Раз, два. Молодцы. Спадзяюся, сябры, вы таксама робіце зарядку кожны дзень. Вядома, робяць, а яшчэ з ложкамі сябруюць. Кася, а при чем тут ложки? Уж не хочаш ты сказаць, што мы зараз у ложкі адправімся? Да не, я про ложек вспомнила тому, что сон вельмі важны для здароўя, а яшчэ таму, што гэта адказ на разважалку адной цудоўнай дзяўчынкі Дашы. Вось послухайте, як яна гучала. Первая подсказка заключается в том, что это какая-то вещь. На ней можно прыгать, можно лежать, можно сидеть. Ее иногда используют как диван. На ней есть подушка и одеяло. С утра школьник в будний день не хочет с нее вставать. Я и моя сестра используем ее иногда как батут. Она мягкая, бывает твердая, детская и взрослая. Бывает двухэтажная, трехэтажная, одноэтажная. И вядома, правильный отказ на Дашину разважалку – ложек. А пераможца у нас на гэты раз адзін. І гэта Александр Ружыцкі з Барановичаў. Віншуем цябе, Саша, і чакай ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікі падарыначак. А у нас, здаецца, новая разважалка зараз будзе. О! Так, хвилиночку. Привитание! Привет всем, меня зовут Родион. Слушайте мою загадку. Это есть у каждого дома. Она состоит из дерева или из пластика и пользуются ей все. Чаще всего мама. Этот предмет нужен для того, чтобы люди были аккуратны, и он находится в шкафу. На него вешают платье, рубашка, брюки. Ну что, догадались? Сябры, калі вы ведаеце адказ на гэтую разважалку, дык хутенька бярыце фломастары і малюйце нам адказ. Для наших пастаянных удзельнікаў адрасы паўтараць не трэба. А вось для тых, хто толькі-толькі пачаў глядзець «Добраранак», мы іх называем. Запамінайце. Паштовы 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Пераможцы абавязкова атрымаюць прызы. А самых актыўных наших удзельнікаў мы, як і абяцалі, запросім да сябе ў госці. Так што, калі хочаце до нас прыехаць, актыўна удзельнічайце ў конкурсах і віктарынах «Добраранка». А зараз давайте крыху адпачнем і мультик разом паглядзім. Ніхто не супраць? Усе за! Ого, колькі ты кніжачак паспела прынесці? У нас што, таксама бібліятэка? Як у герояў мультфільма? Правильно! А я буду яе галоўным бібліятэкарам. Ага, стаматолагам быць не атрымалася, дык вырашыла ў бібліятэкары перакваліфікавацца. А што? Бібліятэкарам жа быць значна лягчэй. Выдавай сабе кніжкі і ўсё, легкатня. На бібліятэкара таксама вучыцца трэба. І доўга. Што доўга? Ну, вучыцца на бібліятэкара. Гадоў 5, Ой. я дакладна не ведаю. Ну вось, зноў вучыцца. Нідзе без гэтай вашай вучобы не абысціся. А ты як хацела, як у казцы? Ага, аднак мы жывем не ў казцы, і таму прыйдзецца вучыцца. Нічога не зробіш. Але вучыцца ж вельмі цікава. Ну, ніхто і не спрачаецца. Ну а зараз надышоў час з нашымі гледачамі развітвацца. Добрага і цікавага вам дня, сябры. А яшчэ абавязкова вясёлага. Новых ведаў і незвычайных адкрыццяў. І сапраўдных сяброў побач. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым Добраранку! Спіце!